Гэты выпуск не прапагандуе спажыванне чаго б то ні была. І папярэджваем, у выпуску згадваецца спажыванне псіхаактыўных рэчываў, аб'юзіўныя стасункі, сексуалізаваны гвалт, бэд-трыпы і суіцыдальныя намеры. Калі ласка, будзьце акуратныя. Мяне завуць Дар'я Гардзейчык, вы слухаеце падкаст «Іншыя гісторыі». На сегодняшний день молодежь сталкивается со множеством угроз и вызовов, в том числе и с проблемой продажи наркотиков через интернет-магазины. Гэта вы пачулі голас Андрэя Кудрыцкага. У 2022 годзе, калі гродзенскае тэлебачанне здымала рэпартаж пра тое, як, цытата, «молодежь втягивают в распространение наркотиков», Андрей Кудрыцкі быў начальнікам управлення па наркакантролю і супрадзеянню торговлі людзьмі крымінальнай міліцыі управлення ўнутраных справаў Гродзенскага аблвыканкама. Для торговли наркотиками бесконтактным способом организаторам интернет-магазинов необходима сеть распространителей так называемых закладок. На рэпартажы, які здымала гродзенскае тэлебачанне, затрыманыя падлеткі з заблюранымі тварамі прызнаюцца, што разносілі закладкі з усялякімі рэчывамі. І такого кшталту фільмы нам часта паказвалі ў актавай зале, калі я вучылася ў школе. Збіралі прыблізна ўсю школу пасля урокаў, уключалі такое кіно, а потым які-небудзь супрацоўнік міліцыі расказваў, што калі мы будзем распаўсюджваць ці ўжываць спайсы, амфетаміны і вось гэта ўсё, то нас чакае такі самы лёс, як гэтых няшчасных падлеткаў. А яшчэ нам паказвалі фільмы пра людзей, якія ўсё гэта спажывалі. Передозировка, она становится как обыденная вещь. Уже трава пошла у меня. Мне стало интересно пробовать что-то другое. Кстати, тогда я соли попробую. Человеческая психика уже после приема буквально нескольких доз требует еще. Увесь экран нам дэманстравалі пакуты дыстрафічна худых хлопцаў з чорнымі рукамі і нагамі, якія ляжаць пад кропельніцай у інтэр'еры тыповага беларускага шпіталя. Ну або гэта былі відэа ў жудаснай якасці, бо здымалі іх на камеру кнопкавага тэлефона, і там былі маладыя людзі, якія, напрыклад, ляжалі на зямлі каля пад'езда, выдавалі нейкія нечалавечыя гукі і па зале ад усяго гэтага жаху пракатваліся нейкія нервовыя смешкі. Што мы мусілі вынесці з гэтых фільмаў, я не ведаю. Але мне, напрыклад, пачало падавацца, што ўсе людзі, якія хаця б аднойчы паспрабавалі пакурыць штосьці акрамя тытуню, аўтаматычна становяцца залежнымі. Губляюць свядомасць і чалавечы выгляд, пачынаюць красці грошы ў родных, рабаваць сталых жанчын у пад'ездах, і ўсё дзеля таго, каб набыць чарговую дозу. А жыццё іх потым скончваецца ў дэпрэсіўных інтэр'ерах пад кропельніцай, або ў яшчэ больш дэпрэсіўных інтэр'ерах беларускай турмы. Наркоманы столько не живут. Я в своей практике больше 45 и не встречал. А я работаю уже 26 лет. А потым я вырасла і даведалася, што гэты алгарытм так не працуе. Дакладней, з кімсьці даволі рэдка ён можа так і спрацаваць, але гэта абсалютна не абавязкова. Напрыклад, я даведалася, што адзін хлопчык з маёй школы вырошчваў каноплі, а потым разам з сябрамі яны весела курылі сушаныя лісты перад дыскатэкай, і яны ўжо год 10 як усе скончылі школу. Той хлопец, наколькі я ведаю, жаніўся, працуе на нейкім прадпрыемстве і не мае ніякага дачынення з канабісам. Аднак я ведаю хлопцаў, якія прадавалі спайс у мясцовым студэнцкім інтэрнаце, і іх асудзілі на вялізныя тэрміны. Праўда, ніхто з іх кліентаў і кліентак быццам бы не стаў шукаць іншых шляхоў спажываць, а проста ўсе згубілі магчымасць купляць той спайс і зажылі як раней. А яшчэ ў маім жыцці была цёця Эла, дачка нашай суседкі. У цёці Элы быў вельмі мілы пяшчотны голас, і ўвогуле яна была вельмі добрая, любіла котак, а працавала ў хімічнай прамысловасці. І часта прыязджала наведваць маці. А потым маці Элы памерла, і хутка ўсе суседкі сталі заўважаць, што Эла стала нейкая дзіўная. Яна па некалькі дзён хадзіла ў адной і той жа бруднай вопратцы, з бруднымі валасамі, погляд у яе нейкі шкляны, быццам яна п'яная, але спіртам ад яе быццам бы не пахне. І хутка папаўзлі чуткі, што цёця Эла спажывае нешта такое, за распаўсюд чаго ў Беларусі саджаюць на доўгія гады. Падаецца, потым Элу звольнілі з працы, яна больш не магла нікуды ўладкавацца.
Я была ўжо ў эміграцыі, калі даведалася, што цёця Эла памерла. Ёй было трошкі за 50. Калі я аналізавала ўсе гэтыя розныя гісторыі, то разумела, што яны не падобныя да той карцінкі, якую нам малявалі ў школе. Што дакладна, я ніколі не бачыла тых самых дыстрафічных маладых людзей пад кропельніцамі, якія скончваюць сваё жыццё пасля некалькіх год гераінавай залежнасці. Хаця я не выключаю, што яны існуюць і існавалі. Потым я даведалася, што ёсць такія людзі, наркаактывісты і наркаактывісткі. Яны імкнуцца змяніць стаўленне грамадства да людзей, якія ўжываюць псіхаактыўныя рэчывы. І менавіта для таго, каб за вобразам дыстрафічна худого хлопца, які цягае грошы ў бацькоў, а потым дажывае жыццё пад кропельніцай, немагчыма было прахаваць рэальныя гісторыі рэальных людзей і наступствы жудаснай рэпрэсіўнай палітыкі датычна тых, каго абвінавацілі ў распаўсюдзе ці захоўванні псіхаактыўных рэчываў. Дарэчы, а што такое гэтыя псіхаактыўныя рэчывы? У шырокім сэнсе мы пад гэтым можам разумець усё, што змяняе псіхаэмацыйны стан чалавека. Гэта Люба. Яна квір-жанчына, наркафеміністка і актывістка. Люба жыве ў Варшаве, вучыцца ва ўніверсітэце і займаецца ўласным актывізмам. Гэта можа быць нават цукар. Некаторыя крыніцы адносяць такія рэчы, як цукар да псіхаактыўных рэчываў. Але ўсё ж такі, калі мы ў нейкай такой грамадскай дыскусіі кажам аб псіхаактыўных рэчываў, гэта тое, што ў народзе называецца наркотыкамі. Толькі трэба сюды, напэўна, яшчэ далічыць алкаголь і нікатын. Таму што мы іх, канешне, не лічым наркотыкамі, але гэта ўжо іншае пытанне, чаму мы гэтага не робім і чаму людзі, якія бухаюць кожны дзень, кураць па 3 пачкі, глядзяць неяк дзіўна на людзей, якія кажуць, што яны пакурылі марыхуану і кажуць: «О, наркаман, у нашай часы такога не было». Але чаму ўсё ж такі мы кажам псіхаактыўныя рэчывы, а не ўжываем той самы народны тэрмін наркотык? Таму што, па-першае, наркотыкі гэта стыгматызаваны тэрмін, і, як я ўжо казала, людзі часта так называюць людзей, калі хочуць іх абразіць, ці калі хочуць іх прынізіць, аднесці да нейкай маргіналізаванай сацыяльнай групы. А па-другое, ўсё ж такі з пункту гледжання ВОЗ, наркотык гэта хутчэй апіёід. Тое, што, уласна, у ангельскай называецца наркотик, той самы эфект супакойваючы, адцягаючы ад болю, ад нейкіх праблемаў гэтага свету. З пункту гледжання вось гэтых медычных арганізацый, напрыклад, марыхуана ці амфетамін не з'яўляюцца наркотыкамі. Вось, і паколькі мы працуем і заклікаем людзей працаваць у падыходзе зніжэння шкоды, мы хочам карыстацца вось такімі больш папраўнымі тэрмінамі. Гэта такі агульны падыход да наркапрацы, які з'яўляецца, напэўна, альтэрнатывай класічнаму падыходу, як ставяцца да праблемы спажывання рэчываў. Кажуць, што гэта вельмі дрэнна, гэта абавязкова залежнасць, гэта абавязкова разбурае тваю асабістасць, твоё жыццё, твоё здароўе, і адзіны шлях, што з гэтым можна рабіць, гэта кідаць проста тут і зараз, больш ніколі да гэтага не падыходзіць нават блізка, і вось ісці ў нейкую там медычную групу, карыстацца якімі-небудзь медыкаментамі, хадзіць у гэтыя 12 шагоў. 12 крокаў гэта праграма рэабілітацыі для людзей з рознымі залежнасцямі. Шмат якія псіхіятры і псіхіятаркі па ўсім свеце лічаць яе эфектыўнай і выкарыстоўваюць у працы з пацыентамі і пацыенткамі, якія маюць якую-небудзь залежнасць. І людзі на захадзе зразумелі, нас яшчэ не зразумелі, хаця ў нас афіцыйна былі праграмы ў Беларусі па зніжэнню шкоды. Яны, здаецца, у нейкі там 2009, калі я не памыляюся, апошні раз нешта значна ў Беларусі рабілі. Зніжэнне шкоды гэта падыход, які спрабуе канцэнтравацца ў першую чаргу на людзях. А людзі могуць быць вельмі рознымі. Не ўсе гэтыя людзі хочуць, ці не ўсе гэтыя людзі могуць адразу, напрыклад, спыніць спажыванне. Гэты падыход, ён канцэнтруецца на тым, каб чалавеку станавілася лягчэй, у незалежнасці ад таго, што канкрэтна адбываецца ў яго жыцці, звязанага ці не звязанага са спажываннем. То бок мы не заклікаем людзей кінуць, азнаёміцца з тым, як всё дрэнна будзе, калі будзеш спажываць. Мы інфармуем, то бок мы распавядаем, як розныя рэчывы ўздзейнічаюць на чалавека, як можна ці не можна мяшаць розныя рэчывы. І ўсе гэтыя дробязгі звязаныя з тым, каб ужыванне, калі яно ёсць, было больш бяспечным, ці калі чалавек прыняў рашэнне яго кінуць, гэта таксама быў нейкі
шлях да, ведаеш, не ў сцену, а ў нейкую светлую будучыню, каб гэта было лягчэй, каб гэта было эфектыўней. Люба сама мае досвед спажывання псіхаактыўных рэчываў. І ведаеце, псіхіятры-нарколагі, псіхіятркі-наркалагіні, калі працуюць з людзьмі з досведам спажывання, запытваюцца пра іх сям'ю. Лічыцца, напрыклад, што асобы, якія выраслі ў сем'ях людзей з залежнасцямі, маюць больш шансаў таксама стаць залежнымі. І што людзі з няпоўных сямей больш схільныя да таго, каб пачаць спажываць нешта, ад чаго потым узнікне залежнасць. А ў Любы была інтэлігентная мінская сям'я. Бацька Любы быў ад пачатку незалежным журналістам, а потым заняўся бізнесам. Маці была выкладчыцай гісторыі па адукацыі, але калі Люба нарадзілася, яна вяла хатнюю гаспадарку. Калі Люба ўжо хадзіла ў школу, бацькі развяліся. Мама уладкавалася на працу акурат настаўніцай гісторыі. Гэта зноў жа не выпадак, калі дзяўчыну перасталі кантраляваць, бо сышоў бацька ці штосьці, і яна адразу звязалася з дурной кампаніяй. Не. Хутчэй наадварот. Я не пачала бухаць у 13 год. Я, ў прынцыпе, была такой добрай, такой прыкладовай дзяўчынкай, прыкладовай вучаніцай. Я слухалася маму. У нас, в прынцыпе, быў добры кантакт. Яна мне там не забараняла, ведаеш, захапляцца рок-музыкай, вешаць там плакаты. Але пры гэтым мяне не асабліва цягнула да нейкіх такіх, як кажуць, у маргінальных заняткаў. У мяне не было дрэннай кампаніі, у мяне доўгі час, у прынцыпе, не было як такой кампаніі. Я сидзела дома, чытала Урсулу Ле Гуін, слухала рок, глядзела анімэ. І, канешне, у Любы, як у любой беларускай школьніцы, рэгулярна былі такія самыя лекцыі пра шкоду спажывання псіхаактыўных рэчываў, як і ў мяне ў свой час амаль кожны тыдзень. Я з'яўляюся светлым прыкладам таго, што гэта не працуе, таму што у нас, на шчасце, не паказвалі такіх фільмаў кожны тыдзень, але у мяне ёсць траўма сапраўдная, звязаная з такім адным фільмам, таму што я была ў класе, напэўна, 5. То бок я была маленькай дзяўчынкай, і нам прыйшлі паказваць фільм таксама аб гераінавай залежнасці, і там проста быў нейкі падвал, нейкія шпрыцы, якія ўтыкалі ў шыю аграменныя, і потым гэтыя падлеткі, якім утыкалі шпрыцы там у шыю, паміралі ў гэтым падвале. І мне снілася гэта ў кашмарах, даволі доўгі час мне гэта снілася ў кашмарах, але справа ў тым, што гэта ўсё адно прывяло мяне туды, куды мяне гэта прывяло. Я ўсё адно прыйшла да спажывання рэчываў, ўсё адно атрымала нейкі свой досвед з гэтым звязаны. І так, першы раз кантраляваныя рэчывы Люба пакаштавала год у 16. Гэта было недзе прыблізна ў 15-16 год. Я была вельмі захопленая такой альтэрнатыўнай культурай. Заўсёды мне хацелася ўспрымаць гэта жыццё праз нейкую прызму мастацкага ўспрымання, праз нейкія нетыповыя, нестандартныя падыходы. І я пачала там, ведаеш, чытаць Кастанеду, чытаць бітнікаў. Я стасавалася з людзьмі, якія былі таксама захоплены ўсе гэтымі, часам нават эзатэрычнымі ці каляэзатэрычнымі тэмамі. Я ніколі не была такой моцна веруючай, але мне было цікава, што ёсць нейкі свет, па-за тым светам, які я разумею, і што ёсць цэлы клас, цэлы тып нейкага досведу, які недасяжны. Да гэтага ён яшчэ і забаронены, а я падлетка, і мне хочацца паспрабаваць нешта забароненае. Я ў пэўны момант, як бы гэта не гучала, вырашыла для сябе, што гэта мой шлях, што я паспрабую ў сваім жыцці, таму што я не змагу жыць, не ведаючы, як яно. У гэтай моя гісторыя таксама, наколькі я ведаю, потым ужо з размовы з іншымі жанчынамі і мужчынамі, якія спажывалі рэчывы. Яна нетыповая, таму што я пачала не з марыхуаны за домам, там сябра. Я пачала з салей, з гэтых спайсаў. Вось. Не тое, каб я неяк асэнсавана абірала спайсы, мне проста хацелася пакаштаваць нешта менавіта псіхадэлічнае, і, на жаль, у мяне не было сувязяў з нейкімі людзьмі, якія былі бы ў гэтым у добрым сэнсе прашараныя. Гэта была вось кампанія людзей прыблізна майго ўзросту, і там мне сказалі, ну там, хочаш стаць псіханаўтам, вось табе спайс. А ты ведаеш, што спайсы прадаваліся ў такіх зіплоках з вочкам такім намаляваным, і гэта ўсё так асэнсавалася, што там вось позірк у нешта недасяжнае. І гэта быў бы трып, гэта было дрэнна, я нікому не раю каштаваць гэтыя рэчывы. Бэд-трып, то бок дрэннае падарожжа, гэта такі стан псіхікі, які можа ўзнікнуць праз прыём пэўных псіхаактыўных рэчываў. Ёсць яшчэ сінанімічны слэнгавы выраз «злавіць ізмену». У такім стане ў людзей пачынаецца моцная паніка, і можа падавацца, што яны сыходзяць з ума, што б гэта не значыла.
або што яны паміраюць. У некаторых могуць нават з'явіцца нейкія галюцынацыі. А яшчэ змяняецца пачуццё часу. Секунды могуць падавацца гадзінамі. Мая знаёмая, якая таксама гэта перажывала, казала, што гэта як панічная атака, толькі табе падаецца, што яна ніколі ў жыцці не скончыцца. Я спачуваю усім, хто са мной таксама ў гэтыя там 12, 10 назовем гэта, каштаваў гэтыя рэчывы. Спайсы былі папулярнымі, значна ў тым ліку з-за таго, што яны не былі неяк нармаваныя. У іх формуле было вельмі лёгка замяніць нейкі элемент, каб тэхнічна гэта была іншая формула. І для гэтага гэтыя спайсы было вельмі лёгка перарабляць, каб яны былі нечым іншым, і ўжо як бы легальна іх можна было прадаваць. Ты ніколі дакладна не ведаеш, што з табой здарыцца ад кожнага канкрэтнага спайсу. Часам гэта можа быць эфект максімальна прыбліжаны да травы, што ты будзеш сядзець, заліпаць на траўку, цябе будзе цёпленька, добраненька, весела, і ўсё будзе добра. Іншы раз гэта можа быць такое, што ты гэта ўдыхнеш, і праз 2 хвіліны будзеш паўсці пад лаўкай, мычаць як карова і бліваць. Памятаеце, Люба расказвала, што хацела паспрабаваць нешта для пашырэння свядомасці, бо яе заўсёды прыцягваў нейкі загадкавы іншы свет. Ці наблізілася яна ў выніку да гэтай мэты? А тут уступае ў гру рэлігійная траўма. Таму што моя сям'я, уласна, хоць і маці мая, яна была веруючая, таму я была хрышчоная, я праз доўгі час не проста была хрышчонай, я была такой спраўнай каталічкай, я хадзіла да касцёлу, я наведвала гэтую нядзельную школу і зразумела, што ў мяне была рэлігійная траўма наконт граху, наконт здрады Богу і ўсяго такога. Першая моя такая спроба, яна скончылася бэд-трыпам, таму што мяне захлынула гэтае пачуццё віны перад мамай, перад Богам, і мне здавалася, што я трапіла ў пекла, і ў гэтым пекле мяне там караюць бясконца, што гэта такая фрактальнае пекла, дзе я бясконца перажываю гэты момант здзяйснення памылкі. І вось я там малю Бога аб тым, каб ён мяне прабачыў. Па ўнутраных гадзінніку гэта цягнулася, напэўна, 3 вечнасці, па рэальным гадзінніку гэта цягнулася каля 5 хвілін. Хаця Люба, як сама кажа, па адчуваннях пабывала на экскурсію ў пекле, пасля гэтага выпадку яна працягнула спажываць. Працягнула, я не скажу, што гэта было, ведаеш, сістэмна, што вось я з гэтага моманту там раз у тыдзень ці рэгулярна нешта ўжывала. Я прызнаюся, што яшчэ некалькі разоў ўжывала спайсы. Ведаеш, тут такі нават сацыяльны момант, што мне хацелася тусавацца далей з гэтымі прыкольнымі людзьмі, якія былі ў гэтай псіханаўтычнай кампаніі, і таму, калі яны прапанавалі нешта, я магла там на нешта згадзіцца, але, напэўна, ўжо не было такога трэшу, бо я ўжо ведала, што можа быць вельмі дрэнна, і калі я там згаджалася, я згаджалася на па чуть-чуть, і ўжо, ў прынцыпе, не заўсёды было прыкольна, але некалькі разоў было нармальна. Потым я на доўгі даволі такі час нічога не спажывала. Мне не вельмі хацелася, нават не за траўмы, проста спайсы, як бы, яны могуць фарміраваць залежнасць, але не з некалькі спробаў такога спарадычнага ўжывання. Таму ў мяне не было залежнасці сфармаванай, у мяне не было дзе дастаць, таму што гэта не было проста ў Беларусі, а ніколі, нават тады, калі гэта яшчэ не было так жорстка, як зараз. Вось, я даволі доўгі час нічога не спажывала, я думаю, прыблізна да 1-2 курсу універу ўжо. Прычым Люба пра свае цікавасці да спазнання паступіла на спецыяльнасць філасофія ў Беларускі дзяржаўны універсітэт. Адхада дакладна мацнейшая ад Беларускага дзяржаўнага універсітэту, бо калі ты вучышся на бюджэце, яны потым у цябе 2 гады цягнуцца. Ад ніводнага рэчыва твае адхады так доўга цягнуцца не будуць. У наступны раз Люба паспрабавала іншыя псіхаактыўныя рэчывы і ўжо не ў кампаніі аматараў эзотэрыкі, а ў іншай тусоўцы. Я доўгі час грала ў што-дзе-калі. Чалавек, нават які знаходзіцца ў спажыванні рэчываў, можа весці абсалютна нармальнае сацыяльнае жыццё, абсалютна нармальнае навуковае жыццё. Ён не абавязаны вам выглядаць як маргінал. Гэта могуць быць самыя розныя людзі. Дык вось, я доўгі час гуляла ў што-дзе-калі, даволі паспяхова, мяне там склалася таксама кампанія людзей. Там быў хлопец, ён пачаў зарабляць на покеры і пачаў падымаць вельмі вялікія грошы на той час і вырашыў, што трэба пакаштаваць усё. Ну і што трэба гэта зрабіць не аднаму, а з нейкімі прышпільнымі хлопцамі-дзяўчынкамі, з якімі ён тусуецца. Ён накупіў рэальна ўсяго, то бок там такая была скрынька, ляжала ў яго ў лядоўцы,
і там, ну, можа, не зусім сяго какаіну, уласна, я там не бачыла, магчыма, ён там быў, просто ён быў дарагі, можа, не дзяліўся, але, ну, просто клікаў там гона фен, гона тусібі, фен — гэта амфетамін, гэта вось чысты стымулятар, гэта тое, чым у вельмі разбадзяжанай форме лікуюць HDHD, СДВГ, то есть. Тусібі ніяк не расшыфроўваецца, ён так называецца тусібі, вось гэта ўжо кіслата. Ну, гэта псіхадэлічны плюс сімпатычны эфект, то бок ты такім кіслотным трыпе, але табе хочацца быць людзьмі і абнімацца. Меф таксама, гэта мефедрон, гэта тое, што называюць гэтым бычым ці сабачым кайфам, гэта проста вельмі моцны эмпатыка-эйфарычны эфект. Яшчэ мы з гэтай кампаніі пакаштавалі ўласна ЛСД. Ой, там цікава, нам яго сябры у цягніку з Берліну, там яны ехалі, правазілі яго нейкай сметніцы ці ў чымсьці, я ўжо так дакладна не памятаю. Ля году цягнуўся гэты час такога не сістэматычнага, але рэгулярнага спажывання разам з гэтымі людзьмі, там з аднымі, з другімі, але прыблізна з адной тусоўкі. Чаму я кінула у той момант? Я нават не ведаю да канца, як гэта для сябе растлумачыць, але ў мяне ёсць тэорыя. Маё улюбёнае рэчыва — гэта, уласна, амфетамін, як я казала, гэта стымулятар без дадатковых нейкіх эмпатыка-эфектаў. То бок у цябе можа там, у прынцыпе, скакнуць, ведаеш, адрэналін, дафамін, ты будзеш там больш нейкая радосная, прыязная, але гэта не звязана непасрэдна з эфектам рэчыва, гэта звязана з тым, што ён стымулюе там выработку адрэналіна, і гэта можа ўплываць на тое, што цябе там настрой палепшыцца. Вось, я яго доўга карыстала, і ў нейкі момант я перастала яго карыстаць як рэкрэацыйны, то бок там на тусоўках, паразмаўляць, не спаць некалькі сотняў. Я пачала яго мікрадозіць проста ва ўласным закрэсе. То бок я мела там грам ці 2 дома на руках, я патрошкі мікрадозіла, пісала там свае навуковыя працы для ўнівера, проста слухала музыку, глядзела фільмы, і гэта было, ну, такіх колькасцях, што я нават там спаць потым клалася. Канешне, я не шмат спала ў той перыяд і не вельмі добра, але не настолькі гэта было неяк жорстка, каб я там вось не магла спаць. То бок, ведаеш, калі гэта тусоўка, гэта можа быць, ну, калі ты у спажыванні знаходзішся, у цябе там няма толеру, то это можа быць там кшталту 2 грамы на 1 нос, а гэта шмат. І гэта ўплывае ўсё адно на фізічны стан, нават калі цябе там не торкае так моцна. А калі ты можаш спаць, гэта, ну, гэта вельмі малыя дозы. Некаторы час Люба працягвала тусавацца з гэтай кампаніяй, дзе можна было пакаштаваць разнастайныя рэчывы. Тут я падзначыла слова «толер» і выраз 2 грамы на 1 нос. Толер, то бок талерантнасць. Гэта такая асаблівасць арганізма, што ён праз час спажывання прыстасоўваецца да прыёму пэўнага прэпарата, і таму патрэбная ўсё большая і большая доза, каб дасягнуць жаданага эфекту. А яшчэ мне вельмі спадабаўся выраз 2 грамы на 1 нос. Гэта не тое, каб спецыфічны жаргон, гэта проста літаральна апісанне сітуацыі, бо найчасцей амфетамін ужываецца ў так званых дарогах, і ён нюхаецца, і вось, у прынцыпе, пакутвае твой нос у першую чаргу. Гучыць гэта ўсё так, быццам Любе было даволі проста адмовіцца ад псіхаактыўных рэчываў. Проста ў нейкі момант ёй гэта як быццам самой надаела, і таму я задаюся пытаннем, як яна ацэньвае. Ці пачала ў яе выпрацоўвацца залежнасць і нешта кшталту таго ў той перыяд? Гэта насамрэч складанае пытанне, бо чалавеку самому даволі цяжка адказаць на пытанне, ці ёсць у яго залежнасць. Пры тым, што гэта асобным чынам цяжка, калі ты ў спажыванні, і асобным чынам цяжка, калі ты ўжо не ў спажыванні. Я думаю, што мяне дакладна сфармавалася эмацыйная залежнасць, і я думаю, што яна ўсё яшчэ ў мяне ёсць, але я б не казала аб гэтым як аб чымсьці вельмі страшным такім. Бо заўсёды ёсць нейкія, ведаеш, аўтаматычныя думкі, калі нам неяк дрэнна, ці сумна, ці нешта яшчэ ў нас у жыцці адбываецца, ці наадварот, напрыклад, вельмі класна, і мы адразу думаем штосьці такое, зараз бы там яшчэ сырок з'есці, і было б агулам заебісь. І вось гэта прыблізна аб тым жа, што часам мяне даганяюць думкі, што вось зараз нейкі такі стан, у якім я ведаю, што калі б я прыняла з чалавекам, якога я спаткала і закахалася, то было б больш заебісь. Я проста не ўспрымаю гэта як нейкую дрэнную рэч, гэта тое, што называюць цягай.
Яна ёсць у людзей, якія даволі доўгі перыяд спажывалі, але гэта не заўсёды нешта такое, што немагчыма пабароць, што неяк руйнуе тваё жыццё. Гэта проста яшчэ адна рыса тваёй асабістасці, што хтосьці там у такія моманты спецыфічныя думае аб каве, аб сексе, а чымсьці яшчэ, ты думаеш аб спажыванні. Я перастала, калі я ўжо ўшла на такое соло спажыванне. Мне проста ў нейкі момент выпрацаваўся толер. І тут некалькі фактараў. Перш, у мяне не было грошаў, каб пастаянна павышаць дозу. Па-другое, мне самой ўжо стала непрыкольна, бо як я казала, што, напрыклад, табе хочацца якогось эфекта. Табе раней для яго патрэбна было там, не ведаю, 0,1 граму. Зараз для такога эфекту патрэбна там 0,5. Эйфарыя там ці канцэнтрацыя у цябе будзе такая ж, але твайму целу будзе значна горш ад 0,5, то бок усе там, не ведаю, зубы пачнуць шкрыпець, балець суставы, штосьці можа адбыцца такое. І мне гэта неяк ужо было непрышпільна. Ведаеш, я нават скажу так, я вырашыла прыпыніцца. Я ніколі ў жыцці дагэтуль не прымала рашэнне спыніць спажыванне канчаткова, але ў той момант я вырашыла, што мне трэба прыпыніць спажыванне, і гэта, напраўдзе, мне так даволі лёгка далося. Я проста зрабіла гэта ў адзін дзень, я там данюхала тое, што было, і больш гэтага нейкі час не рабіла. Ну, доўгі час, то бок там год таксама ці нешта такое. Тут я, як трывожная асоба, якая да таго ж вырасла ў рэпрэсіўнай беларускай дзяржаве, дзіўлюся, што Люба не баялася проста так захоўваць тыя рэчывы дома. Хаця гэта крымінальная адказнасць. Прынамсі, у яе не было апасенняў, што бацькі могуць штосьці такое знайсці і аб нечым даведацца, бо яна ўжо жыла асобна ад маці. Але няўжо ў іх кампаніі не здаралася ніякіх там гучных затрыманняў, не было такога страху, што твой прыяцель раскажа сілавікам, што вось Люба, між іншым, таксама спажывае, і ў яе можа быць штосьці ў хаце. Гэта ж вось былі 2015-2016 год, калі пачалася гэта хваля затрыманняў, адбывалася вось пагаршэнне палітыкі, наркапалітыкі нашай улады, і большасць знакамітых справаў па затрыманні людзей з рэчывамі ў Менску адбываліся, уласна, з людзьмі, якіх я ведала. То бок не ўсіх так уж асабіста, некаторых там праз адну руку, але гэта ўсё былі людзі, якіх я ведала. Мы проста гэта так не ўспрымалі ў той момант. Ведаеш, па-першае, проста, мне было там 19, я была дурнейшая, чым зараз, я была яшчэ там непужаная, і здавалася, што мы там ўсё гэта неяк скрытна робім, што мы малайцы, мы там трымаем твар, все будзе ў парадку. Зараз я трошки ахуеваю, калі ўспамінаю, што я там за пакетикам стафа просто ў кішэні праязджала ў метро, міма апоркі, просто нешта з сабой насіла. І не тое, каб, ведаеш, я не думала аб тым, што можа здарыцца нешта зло, я просто была ўпэўнена, што са мной нічога не здарыцца, што я малайчынка. І так, яшчэ адзін стэрэатып з майго дзяцінства аб тым, што беларускія сілавікі, якія ўсё ведаюць і ўсё бачаць, быў разламаны. У Любы за час спажывання ні разу не было ніякіх праблем з міліцыяй. Потым, як мы памятаем, яна увогуле год не спажывала ніякіх кантраляваных рэчываў. А што ж здарылася праз год? Ой, здараецца вельмі дрэнная рэч, я выхожу замуж. І гэта, насамрэч, гэта праўда дрэнная гісторыя. Гэта гісторыя пра аб'юзіўныя адносіны з нарцысам такім канкрэтным, ведаеш, стэрэатыповым, як з кніжак. І гэта таксама чалавек з досведам спажывання, нават з досведам прадавання. Ну, гэта быў дрэнны перыяд майго жыцця, дзе мне выебалі мозг, трошкі зламалі псіхіку, дзе таксама адбывалася сумеснае спажыванне, і гэта не было весёлае сумеснае спажыванне, бо калі чалавек апрыоры цябе там шантажуе, ці табе пагражае, ці неяк спрабуе там зламаць твою псіхіку, праманіпуляваць з табой, і дадаткова, калі гэта робіцца пад уплывам нейкіх рэчываў, калі твой стан псіхічны, ён больш падатлівы, і ён больш нейкі гнуткі, і зразумела, што гэта можа вельмі моцна паўплываць, і я думаю, што на мяне гэта моцна паўплывала, у тым ліку з-за таго, што адбывалася сумеснае спажыванне. Не ўпэўненая, што гэта заўсёды быў менавіта мефедрон, бо ён тады яшчэ не быў так суперпапулярны ў Беларусі, гэта трошкі пазней адбылося. Але, ну, вось такія стымулятары, эйфарэтыкі, тое, што можна было знайсці, надзвычай гэта было пад назвай мефедрон. Як мы разумеем, аб'юзіўныя стасункі гэта само па сабе жахліва. А на Любу яе партнёр псіхалагічна ціснуў, калі яна была ў такім уразлівым стане.
Тое, якой моцы гэта быў ціск на псіхіку, цяжка нават уявіць. Я таксама не ўяўляю, як гэта я вывезла. Зноў, напэўна, пашчасціла, што я такі чалавек эгоістычны, напэўна, у добрым для мяне сэнсе, што я заўсёды была трошкі зацыкленая на сваім унутраным сусвеце. Мне было важна, што я перажываю, мне было важна мая творчасць. Для мяне было важна мая асабістасць і магчымасць неяк праяўляцца ў свеце, таму я вельмі моцна супраціўлялася спробам абмежаваць маю асабістасць і маё жыццё. Аб'юзеры такога тыпу, чалавек спрабуе выкрасціць тваіх сяброў з твайго жыцця, выкрасліць твои хобі з твайго жыцця, каб ты сядзела з ім, каб ты больш ні з кім не стасавалася, каб ты не хадзіла нікуды, таму што все твои сябры нейкія дурныя. Але для мяне настолькі важна было у добрым сэнсе нарцысічныя праявы, бо ў кожнага чалавека ёсць нарцысічныя рысы. Кожнаму чалавеку трэба ў якойсьці ступені нарцысычна праяўляцца, проста камусьці больш, камусьці менш. Мне трэба вельмі. Я ішла, шчыра кажучы, на паваду, але, напэўна, занадта павольна, і чалавек ужо сам пачаў псіхаваць. Я думаю, што ён у канцы прыйшоў да высновы, што ад мяне можа лепей адказацца, таму што ён потым знайшоў сябе іншую, новую, там, 16гадовую дзяўчынку, якая згадзілася вельмі хутка кінуць у сваю сям'ю, пераехаць у іншы горад, разарваць самі сувязь і так далей. Спачуваю дзяўчынцы, спадзяюся, што з табой ўсё ў парадку. Люба зразумела, што не гатова адмаўляцца ад свайго жыцця. Да таго ж яе сябры і сяброўкі падтрымлівалі такі выбар. У дзень, калі Люба сышла ад свайго мужа, яны нават зрабілі невялічкае свята. І хаця, як гэта часта бывае ў аб'юзіўных стасунках, яна адчувала вельмі шмат віны да свайго партнёра, думала, што яна яму як бы здраджвае са сваімі хобі. Люба выйшла з гэтых стасункаў. І разам з тым выйшла з сумеснага спажывання мефедрону. Ну, па-першае, у нас з ім не было зноў-такі рэгулярнае спажыванне. Напэўна, на шчасце, у нас не было грошаў. Па-другое, неяк так. Не было гаворкі аб тым, каб мы вось там рэгулярна спажывалі. Хаця, напэўна, калі б грошы былі, ведаючы гэтага чалавека, ўжо гледзячы так з вышыні досведу, я думаю, што мы бы часта спажывалі, калі б яго было на гэты грошы. Таму не, мне не было цяжка. Я наогул аб рэчывах у той перыяд не думала. Я, напэўна, ніколі у жыцці не спажывала нічога ад нейкай скрухі і смутку такога. Вот, можа, там нейкую колькасць разоў, але ніякай сістэмнага спажывання, каб заліць, ці занюхаць, ці запаліць сваю вось гэтую тугу, у мяне ніколі такога не было. Я хацела заўсёды штырыцца, падняцца, разагнацца. Я проста вельмі смутная дзяўчынка па жыцці. Мне і так заўсёды смутна. Я не хачу, каб было яшчэ смутней. І тут мне ўспамінаецца размова з адной псіхатэрапеўткай, якая працавала ў аддзяленні рэабілітацыі для людзей з залежнасцямі. Па яе назіраннях людзі часта праходзяць у спажыванні ці алкаголю, ці іншых псіхаактыўных рэчываў, таму што ім проста падабаецца гэты стан. Гэта проста весела. Але ёсць і тыя пацыенты і пацыенткі, якія спажываюць рэчывы, каб неяк даць рады сумам, нудотай, сорамам ці іншымі эмоцыямі, з якімі чалавек не ведае, як даць рады па-іншаму. Я гэта метафарычна называю затыканнем эмацыйнай дзіркі ў душы. Магчыма, любое больш-менш сістэматычнае спажыванне можа быць у нейкім сэнсе спробай заткнуць гэтую дзірку, але ў кожнага дзірка свая. То бок я таксама думаю, што да мяне ў некаторыя моманты жыцця да спажывання прыводзіла мая ўласная дзірка, але, напэўна, мая ўласная дзірка — гэта дзірка самарэалізацыі і нейкай там вось гэтай самаадзнакі. То бок мне падабалася, што я там магу, не ведаеш, там, прыняць сваё цела і любавацца сабой, там, адчуваць сябе сексуальна і танчыць. І не тое, каб я гэтага ніколі не магла рабіць у іншыя часы, але мне доўга было з гэтым складана, мне часамі дагэтуль з гэтым складана, проста зараз я з гэтым працую. А зараз будзе момант, які, канешне, не трэба ўспрымаць як заклік для спажывання, як прапаганду чагосьці. Давайце проста паглядзім на тое, над чым раздумвае Люба, як на адну з навуковых медычных гіпотэз. Я веру ў псіхатэрапію ў сэнсе драг-тэрапію. Я упэўненая, што гэта замала даследуюць, што гэта варта даследаваць, што
мы забываемся, што вось гэтыя забароненыя рэчывы гэта ўсё яшчэ рэчывы, якія ну літаральна хімія, якая можа ўплываць на мозг. І не можа быць адназначна дрэннага ўплывання. Гэта могуць быць спецыфічныя эфекты, якія мы можам выкарыстоўваць па-рознаму. І я думаю, што чалавецтва губляе вельмі шмат вось гэтым такім агульным забаронам, таму што ёсць не проста тэорыі, ёсць доказы, што розныя рэчывы могуць вельмі эфектыўна дапамагаць ад розных вось гэтых разладаў і захворванняў, у першую чаргу псіхічных. Ёсць псіхадэлічная тэрапія. Я, на жаль, не вельмі добра памятаю цифры, але я была на лекцыі, дзе жанчына з Украіны, якая працуе з рэабілітацыяй мужчынаў, якія павярнуліся з фронту. Яны там зараз выбіваюць права на власна псіхадэлічную тэрапію. Ім дазволілі праводзіць даследаванні на людзях у перадсуіцыдальным стане, то бок людзі, на якіх ужо нічога не спрацавала, яны гатовыя забіць сябе проста зараз. І там эфектыўнасць была нешта каля 80%. То есть там 8 чалавек з 10 выказалі значнае паляпшэнне свайго псіхічнага стану. Пасля вось гэтай псіхадэлічнай тэрапіі там грыбы былі пад назіраннем. То есть там не 1, не 2, 80% людзей перастае хацець забіць сябе. Нават пасля аднаго сеансу тэрапіі пад назіраннем. То бок там спецыяльным чынам гатуюць гэтых куратараў, гэта медычныя супрацоўнікі там прысутнічаюць абавязкова на гэтай сесіі, гатовяць там сяброўскую атмасферу, рыхтуюць самого чалавека, ім распавядаюць, што з ім будзе адбывацца. Іншая, напрыклад, тэрапія МДМА для людзей з трывожным разладам. Яна таксама афігенна працуе, таму што вось у цябе, напрыклад, калі у цябе трывожны разлад, у цябе не хапае нейкіх, так груба кажучы, нейронных сувязяў, што вось у цябе ёсць такія аўтаматычныя думкі трывожныя, і табе патрэбна выбудаваць новыя нейронныя сувязі, што я вось не знаходжуся ў нейкай сітуацыі, я звыкла трывожуся аб чымсьці, але вось зараз я паспрабую зрабіць інакш, і нічога не зрабілася, ніхто не памёр, всё скончылася добра, вось моя новая нейронная сувязь. Гэта гучыць проста, гэта ахуець, як не проста зрабіць самой. Гэта можна рабіць у псіхатэрапіі, і гэта вельмі складана і цяжка, а гэта можна рабіць з дапамогай МДМА. Вось если у людзей там праблемы з самаадзнакай, яны не адчуваюць сваё цела, яны не пачуваюцца камфортна ў сабе, яны сабе не падабаюцца, ім здаецца, што яны не падабаюцца нікому іншаму. Ужыванне эйфарэтыкаў пад назіраннем, напрыклад, я тут не заклікаю, ведаеш, самалікавацца, але проста кажу, што гэта працуе, і ёсць шмат, досведаў людзей, якія дзяліліся, што яны гэта рабілі там самі, але гэта вельмі дапамагло, і я у ліку тых людзей, каму гэта дапамагло. Так вось, ты можаш ужываць гэтыя эйфарэтыкі пад эйфарэтыкамі, пад імпатагенамі. Ты будзеш адчуваць сябе вельмі эмпатычнай і вельмі адкрытай сусвету, ты будзеш адчуваць, што там все любяць цябе, ты любіш усіх, все людзі браты, все ахіренна, маё цела самае цудоўнае цела на гэтым свеце, як і цела там таго, хто побач. Людзі, дарэчы, вось цікава, яны рэдка займаюцца сексам пад гэтым, таму што гэта немагчыма, але людзі амаль заўсёды распранаюцца проста таму, што яны скідваецца гэты бар'ер, што я там неяк няёмка з маім целам. Ім проста вельмі падабаюцца целы і кранаць іх, і гэта вельмі прыемна. Гэта фарміруе сувязь, што цябе могуць абажаць, твоё цела могуць абажаць, і ты можаш абажаць цела іншых, і вы можаце не саромецца, што ты не нейкая няёмкая, што ты не нейкая нязграбная. І ты таксама потым уже не знаходзячыся ў спажыванні, можаш у думках вяртацца да таго пачуцця, бо ты яго запамінаеш, і як бы ставіць сабе гэтае пачуццё як, груба кажучы, мэту свайго паўсядзённага пажыцця. І гэта працуе, гэта рэальна працуе, гэта нейронную сувязь, якую можна крывёю і потам будаваць на тэрапіі, а можна збудаваць за некалькі сесій ужывання рэчываў. Тут я магу толькі падзяліцца, што я са сваім генералізаваным трывожным разладам лікавалася з дапамогай когнітыўна-паводзінавай тэрапіі і антыдэпрэсантаў. І мне гэта дапамагала. Не за адзін раз, але з кожным тыднем станавілася ўсё лягчэй дакладна. Не заклікаю людзей там неяк актыўна пачаць спажываць. Я ўвогуле не заклікаю, як казала, ані кінуць, ані пачаць. Я проста кажу, што ёсць моцная стыгма гэтай тэмы ў грамадстве, і што у тым ліку за гэтай стыгмы і за папросту капіталістычных палітык, што, напрыклад, на алкаголю зарабляюць, і не карысна для тых, хто зарабляе на алкаголі, пускаць на рынок, напрыклад, яшчэ МДМА ці яшчэ нешта. Дык вось з-за гэтага проста губляецца магчымасць дапамагчы вялікай колькасці людзей. Гэта можна было б даследаваць медычна, гэта можна было б таксама фарміраваць нейкія больш складаныя там прэпараты, гэта мог бы быць нейкі мікрадозінг, гэта магло бы быць, слушнай справай такой медычнай. Зразумела, усе гэтыя веды і погляды Люба набыла не ў адзін момант.
Мы з вамі спыніліся на тым, дзе яна сыходзіць ад мужа і прыпыняе спажываць мефедрон. У той момант яна яшчэ не займалася ніякім наркаактывізмам. Як жа яна ў выніку да гэтага прыйшла? Ой, даволі рандомна з аднаго боку, з іншага боку зусім не рандомна. Я насамрэч актывізмам, вось як такой актывісцкай працай занялася недаўна, у 22-м годзе толькі. Я да гэтага працавала ў офісе на фултайме, на менеджерскай пазіцыі. Я выпалілася, я сышла, я збіралася нейкі час не працаваць, але мне хацелася нешта рабіць, і я проста ведала нейкую колькасць людзей, напрыклад, вось сваю ўжо цяперашнюю саратніцу па нашай наркафем-ініцыятыве, які працавалі ў актывізме ўжо тады. Я прыйшла да гэтых людзей, напісала ім і спытала там, куды можна ўпісацца, каму трэба дапамога. Я вось умею то-то, то-то і то-то, я магу гэта рабіць вось на нейкіх валантэрскіх пачатках там. І, уласна, мне там далі кантакты. Першапачаткова прыйшла ў квір-ініцыятыву, і там як такая тэхнічная менеджерка дапамагала арганізоўваць фестываль, і мы ў ёй працавалі з маёй каліжанкай, аб якой я ўжо казала. Мы шмат, зразумела, з ёй стыкаліся, стасаваліся, размаўлялі, у тым ліку размаўлялі пра фемінізм, размаўлялі пра спажыванне рэчываў, таму што мы былі да гэтага шапачна знаёмыя, і мы ведалі адна аб адной, што ў нас ёсць гэты досвед спажывання, мы проста не былі блізкімі сяброўкамі, мы ніколі гэта не абмяркоўвалі. Пачалі папросту натыкацца на такія, вось ведаеш, гэтыя вострыя вуглы і на агульныя меркаванні адносна гэтых вострых вуглоў, што жаночае спажыванне не асвятляецца амаль ніяк у беларускім актывізме. У жанчын, якія знаходзяцца ў спажыванні, ёсць даволі спецыфічныя праблемы, аб якіх таксама быццам бы ніхто не кажа, можа толькі, ведаеш, там па вуглам дзесьці паміж сабой дзяўчынкі могуць гэтым падзяліцца, але нават гэта не заўсёды, таму што гэта звязана з сорамам, стыгмай, самастыгмай, віной. То бок цікава, мы зараз праводзім групы падтрымкі, і мы размаўлялі аб стыгматызацыі і прыйшлі да цікавай высновы, што большая часть стыгмы яна паходзіла з унутры самой супольнасці, што там нейкія мужчыны над імі смяяліся, там ціснулі, ты яшчэ не спажываеш, мы тут все спажываем, ці чаму такая маленькая доза, ты што там баішся. Часцей за ўсё на жанчын, якія апыняюцца ў сітуацыі спажывання, ціснуць мужыкі, якія знаходзяцца побач. Канешне, ёсць там праблемы з цыклам. Усім відавочна, што можа быць нешта з цыклам, але ніхто не размаўляе, як даць сабе з гэтым рады. Як бы да гінекалагіні з такім пытаннем у Беларусі не пойдзеш. Ёсць, зразумела, там праблемы з рэпрадуктыўнымі правамі, што калі там адкроецца, што жанчына нешта спажывае, ці нават нешта спажывала, у яе могуць забраць дзяцей. Але ёсць стыгматызацыя і дыскрымінацыя на ўзроўні людзей, якія, здавалася б, з табой знаходзяцца там у адным полі з табой селі сраць, але пры гэтым ўсё яшчэ цябе дыскрымінуюць. І тут я ўспомніла гісторыю сваіх знаёмых мужчын, якія доўгі час знаходзяцца ці знаходзіліся ў сістэмным спажыванні алкаголю. Побач з імі заўсёды былі нейкія жанчыны, партнёркі, маці, дочкі, сёстры, якія іх падтрымлівалі, лячылі, клапаціліся. Пры гэтым жанчыны часта застаюцца сам-насам у сваім спажыванні. Бываюць выключэнні, канешне, але як часта мы іх бачым. Дарэчы, частая гісторыя, гэта гісторыя аб тым, што жанчына заходзіць у спажыванне, таму што яе спажывае партнёр. Па-першае, што можа яна хоча з ім зблізіцца, таму што яна закаханая, па-другое, што яна хоча яго падтрымаць, яна бачыць, што яму там цяжка аднаму, яна хоча быць як бы ў адной лодцы з ім. Гэта можа быць нейкі ціск, што там партнёр, не ведаю, не хоча ці не можа займацца сексам там без спажывання, неяк на яе цісне, што там я хачу, каб мы разам там былі ў гэтым кайфе. І гэта вельмі частая гісторыя, з якой сутыкалася рэальна вялікі адсотак жанчын. Мы яшчэ не рабілі даследавання, але мы збіраемся яго зараз рабіць. І зразумела, што сексуальны гвалт рознага роду у моманце спажывання гэта капец якая страшная праблема, і гэта капец якая распаўсюджаная праблема. Людзі схільныя уступаць у нейкія там сексуальныя сувязі пад уплывам чаго заўгодна, калі яны аказваюцца там у адным пакоі і падабаюцца адно аднаму. Трэба разумець, што гэта зменены стан свядомасці і што
не заўсёды чалавек можа там даць ясны адказ, ці хоча ён сексу, ці не заўсёды жанчына можа, в прынцыпе, даць нейкі адказ, таму што часта ёй насыпаюць такую ж дозу, што гэтаму 2-метроваму каню, і яна там потым ляжыць у адключкі. Ну, і, в прынцыпе, чалавека ў такім стане лягчэй можа быць, не заўсёды, але можа быць лягчэй прагнуць на штосьці. І я лічу, што калі цябе прагнулі, гэта, канечне, таксама гвалт. І, на жаль, большасць жанчын гэта таксама перажывала ў той или іной форме. Відавочна, жанчыны, якія маюць досвед спажывання псіхаактыўных рэчываў, маюць яшчэ і вялізную колькасць разнастайных спецыфічных праблем. Таму наркафем-ініцыятыве тэарэтычна можна заняцца шмат якімі вузкімі напрамкамі дзейнасці. І я хачу даведацца ў Любы, як менавіта яна сама бачыць сваю місію і чаго б яна хацела ў ідэале дасягнуць. Я хачу дэстыгматызаваць усю гэту гісторыю для жанчынаў. Я хачу дапамагаць жанчынам. Я там суперфемка, і я хачу, каб жанчынам было трошкі лепей. Па-другое, я наркаактывістка, і, в прынцыпе, чалавек, які зацікаўлены ў гэтай тэме. Мяне вельмі крыўдзіць і бянтэжыць тое, колькі дагэтуль у нас ёсць стыгмы. Ёсць, дарэчы, гэта цікава, што некаторыя такі, там у 16 год яшчэ нармальна, а калі вось уже там потым, то гэта ўжо ненармальна. Ты з намі там нешта паліў 16, а потым там прыходзіш да нас 30гадовы і кажаш, не, я ўжо такімі, дзіўны вы. Карацей, я падсумавала, што, напэўна, у мяне ёсць практычная частка місіі і тэарэтычная частка місіі. Практычная частка місіі — гэта тое, што я хачу вось для жанчын цалкам і для жанчын з досведам спажывання зрабіць гэты свет трошкі лепш. А больш тэарэтычная частка, што, канешне, я б хацела, у прынцыпе, адвакаваць там за змену наркапалітыкі там у гэтай Беларусі будучыні, бо ў нас відавочна будуць гэтымі вялікія праблемы, нават калі прыйдзе дэмакратыя. Таму я спадзяюся дажыць, я спадзяюся мець магчымасць прыехаць і штосьці казаць, і спадзяюся, што да гэтага моманту я ўжо сабяру нейкі такі пакунак досведу, матэрыялаў, каб у мяне былі такія падставы за нешта агітаваць. Але дэмакратыю ў Беларусі ўсё яшчэ не здарылася. І актывістам і актывісткам даводзіцца ўвесь гэты час прасоўваць інтарэсы людзей з досведам спажывання ў аўтарытарнай краіне. Як выглядаў наркаактывісцкі рух у Беларусі апошнія гады? То бок якраз калі Люба пачала займацца наркаактывізмам. Калі мы кажам пра наркаактывістаў Беларусі, мы ў першую чаргу кажам там пра Легалайз Беларусь. Я з імі тусавалася, але выключна ў сэнсе тусавалася, я ніколі не ўдзельнічала ў дзейнасці Легалайз Беларусь. Толькі вось там мінулым годам я з'ездзіла на іх школу наркаактывізму, але дагэтуль я гэтых людзей ведала выключна як там прыяцеляў. Я ведала, што яны робяць, але я гэтым не ўдзельнічала. Але так агулам я магу сказаць, што было пачуццё, што да 20-го года улада прыкрывала вочы ручкай так, глядзела скрозь пальцы на любы актывізм, пакуль ён не станавіўся ўжо нейкім проста там рухам. 15 чалавек, якія там малююць дзіўныя плакаты за квір, за Легалайз, за штосьці там яшчэ, робяць нейкія там перформансы, нешта там праводзяць, няхай яны там сябе праводзяць, толькі б у палітыку не лезлі. Гэты людзі ў Беларусі доўгі час дзейнічалі, гэты людзі выходзілі з пікетамі, там падаваліся ва ўсялякія установы, ўсё было ў парадку, і, уласна, эмігравалі яны прыблізна тады ж, калі ўсе мы. Гэта пры тым, што ў Беларусі надзвычай жорсткая наркапалітыка. Чым яна такая жорсткая? Глядзіце. У 2023 годзе арганізацыя Легалайз Беларусі разам з моладзевым блокам прэзентавалі вялікую справаздачу па наркапалітыцы ў Беларусі. Па-першае, у Рэспубліцы Беларусь ні заканадаўства, ні правапрымяняльная практыка не служыць эфектыўнаму размежаванню паміж дзеяннямі, якія звязаны з ужываннем, і дзеяннямі, якія звязаны з камерцыйным збытам, каб абагаціцца. Груба кажучы, калі чалавек гандлюе гераінам гуртом, гэта збыт. І калі чалавек паліў марыхуану і перадаў касяк сябру, гэта таксама часта кваліфікуюць як збыт. А калі чалавек не аднаму сябру перадаў той касяк, а сяброў сабралася некалькі ў пакоі, і яны гэты касяк перадавалі па коле, то гэта збыт здзейснены групай асоб. Абсурд? А тэрміны зусім не абсурдныя. За так званыя незаконныя дзеянні без мэты збыту наказваюць абмежаваннем волі, то бок хіміяй, або пазбаўленнем волі на тэрмін ад 2 до 5 год. І гэта датычыцца ўсіх кантраляваных рэчываў, якога заўгодна аб'ёму. Мінімума няма. То бок за які-небудзь пыл ад высахлай марыхуаны, якая неяк патрапіла ў кішэню, чакае ў найлепшым выпадку
2 гады хіміі. І ведаеце, колькі за адзін 2020 год людзей, якія фактычна проста мелі, а нават не гандлявалі псіхаактыўнымі рэчывамі, прыцягнулі да крымінальнай адказнасці па гэтым артыкуле. 1344. 250 чалавек былі пазбаўленыя волі ў якасці пакарання. А што, калі хтосьці прадасць ці падарыць пэўнае рэчыва чалавеку, які ці якая, не дай бог, праз гэта памрэ? Ад 12 до 25 гадоў пазбаўлення волі. Са штрафам або без яго. Да 25 гадоў, чвэрць стагоддзя. Можа, такія велізарныя тэрміны гэта прынамсі эфектыўна? Ну, глядзіце, траціна ўсіх зняволеных у Беларусі сядзяць менавіта па наркатычных артыкулах. Калі мэта гэтых велізарных тэрмінаў была ў тым, каб людзі напужаліся і ні ў якім разе не сталі нават дакранацца да кантраляваных рэчываў, то чаму ж такая колькасць людзей у турмах па гэтых артыкулах? Ці можа такая рэпрэсіўная палітыка кагосьці ад чагосьці ўвогуле спыніць? Кагосьці ад чагосьці так, але агулам ці спыняюць яны наркаспажыванне ў Беларусі, канешне ж не. Нейкі адсотак людзей запужае, але гэта зноў гісторыя пра тое, што я там кашмары сніла цягам 10 год, а потым все адно пайшла спажываць. Што яшчэ прыдумала беларуская дзяржава для працы са спажываннем кантраляваных рэчываў? Можа быць, нейкі эфектыўны алгарытм лікавання людзей з залежнасцю. Лікаваннем людзей з залежнасцямі ў Беларусі займаюцца псіхіятры-нарколагі і псіхіятркі-наркалагіні. І такой спецыяльнасці няма ў заходняй Еўропе. Там залежнасць лічыцца адным з псіхічных разладаў, якім суадносна займаецца проста псіхіятр ці псіхіятрка. І няма ніякага сэнсу выносіць залежнасць у нейкую асобу галіну медыцыны і прыдумляць нейкую асобую медычную спецыяльнасць. У Беларусі ж у спадчыну ад савецкай сістэмы аховы здароўя засталася такая наркалогія. У Савецкім Саюзе нарколагі і наркалагіні ў асноўным займаліся лячэннем алкагалізму шляхам прымянення прымусовых мер медыцынскага характару. Што гэта за меры? Ну, напрыклад, працатэрапія, каб людзі працавалі і не думалі пра тыя рэчывы. Пацыенты тады стыгматызаваліся на ўзроўні са злачынцамі. Ну, граждане, алкоголики, хулиганы, тунеядцы, кто хочет сегодня поработать? Памятаеце гэтую сцэну са знакамітага фільма «Аперацыя И»? А можаце сабе ўявіць нейкую такую фразу датычна людзей з іншымі псіхічнымі хваробамі? Напрыклад, ну што, дэпрэсіўнікі і хуліганы? Кто хочет сегодня поработать? Абсурд, правда? А беларуская сістэма лячэння залежнасці недалёка сышла ад гэтага абсурду. Калі нават лекары і лекаркі намагаюцца прыўнесці ў сваю працу нейкія больш эфектыўныя перадавыя метады лікавання, гэта ўсё разбураецца праз то, як увогуле функцыянуюць беларускія ўстановы аховы здароўя. Люба, напрыклад, аднойчы апынулася ў мінскім гарадскім клінічным цэнтры псіхіятрыі і псіхатэрапіі. На зломе 14 і 15 года я трапіла на Бехцерева у гэты аддзел неўрозаў. Я трапіла туда агулам па прычынах не звязаных са спажываннем. Я курыла траву ў той момант, але таксама не пастаянна. То бок яны былі ў маім жыцці, але вельмі маленькія колькасці. Я проста там фільмікі нейкія пад імі глядзела. У мяне там былі іншыя стрэсы, звязаныя таксама з мужиком, які мне ёб мозг, з першай жыцці сесіі, всім такім. Вось, я трапіла на Бехцерева. Я до таго, што я просто трапіла на Бехцерева, мне яшчэ не пашчасціла. Я была наіўная, я была дурная, і калі мяне спыталі, ці вы ўжывалі што-небудзь калі-небудзь, я сказала, што ўжывала і распавяла там. Ну, яны пачалі пытаць, што так, якія у вас былі досведы. Ну, я ў тым ліку распавяла пра свой бэтрып. Я не раю нікому, хто слухае мяне з Беларусі, што-небудзь казаць беларускім медыкам, што у вас быў такой досвед, не рабіце гэтага, паклапаціцеся аб сваёй будучыні. Вось. Мне пашчасціла ў тым сэнсе, што ўсё ж такі яны там яны як бы апісалі, але не запісалі, што я там схільная да залежнасці, не паставілі мяне там на наркалагічны ўлік, але яны могуць гэта зрабіць, таму не рабіце гэтага. Наконт таго, што сістэма савецкая, ну так, яна савецкая, то бок ты трапіў у якімсьці стане складаным, то бок у цябе нейкі псіхічны разлад, у цябе рэцыдыю, ці ў цябе проста цяжкія нейкія часы ў жыцці, ты разгубленая. І ўсё, што з табой робяць, гэта ў першую чаргу цябе кладуць проста ў палату, і як бы гэта большая частка твайго лікавання, ты ў ёй ляжыш,
і п'еш нейкія лёгкія антыдэпрэсанты. То бок з табой не працуе псіхатэрапеўт, таму што бедны псіхатэрапеўт сядзіць і яго 3-кіламетровыя чэргі з усіх людзей, і на каждого яго па 3 хвіліны ён просто пытаецца там. Я калі сказала, што мне было трывожна ноччу, мне далі транквілізатар такой, што мяне рэальна мазала 3 гадзіны потым. Навошта яны чалавеку просто зрабілі яшчэ адзін наркатрып? У мяне не было псіхозу, у мяне не было такога нейкага пагранічнага стану, просто мне было дрэнна, і мне вось стала дрэнна ноччу. Я об этом распавяла, таму што мне наступны дзень был вось гэты планавы візіт, і мне далі такі моцны транквілізатар. Мне здаецца, што гэта дзяўчына, я чыста просто па приколу мне яго выпісала, кшталту на кайфані давай. Адзінае, што там было больш-менш таго, што я апрулю, гэта, напэўна, група падтрымкі яна там была. Мне яна не спадабалася, я ў яе не хадзіла, але вось я ведаю, што людзі яе хадзілі і шмат хто. Я ў прынцыпе зараз, калі мы праводзім групы, я зацаніла групавую дынаміку, тады як яе неяк не зацаніла, можа і шкада, але больш там было рэальна нечага рабіць. Настолькі нечага рабіць, што я там была адчыненая калітка, то бок я хадзіла проста ў лес гуляць. Адзін раз я нават пайшла там нейкую краму, там гэта універсам Беларусь, набыла вадзяры і сока, і мы з нейкімі хлопцамі-прызыўнікамі пайшлі тупа бухаць там водку з сокам добрый. Мы гэта называлі злы сок. Акрамя таго, Люба бачыць праблему не толькі ў тым, што лекары і лекаркі не могуць надаць пацыентам і пацыенткам дастатковую колькасць увагі і часу, бо маюць каласальную загрузку, выгаранне і дробязныя заробкі пры гэтым. У Любы таксама ёсць пытанне, напрыклад, ты да 12 крокаў. Гэта праграма рэабілітацыі для людзей з залежнасцямі, якую прапануюць большасць псіхіятраў і псіхіятарак у Беларусі. Я разумею, чаму гэта можа працаваць, і я ведаю, што ёсць значная колькасць людзей, якім гэта дапамагае. Але мне не падабаецца любая рэабілітацыя, звязаная з рэлігійнасцю. 12 крокаў яна абавязкова ўключае ў сябе вось гэтую веру ў Бога. Напрыклад, першы крок праграмы фармулюецца так. Мы прызналі, што мы бессільныя перад нашай залежнасцю, прызналі, што нашы жыцці сталі некіравальнымі. А трэці крок гучыць так. Мы прынялі рашэнне даручыць нашу волю і нашае жыццё Богу. Ты залежны, ты не маеш моцы вырашыць гэта пытанне самастойна, і ты павінны вось тваё жыццё перадаць у рукі Бога, каб ён апякаўся табой. Я ведаю, што некаторыя больш сучасныя людзі, якія там прытрымліваюцца 12 крокаў, яны кажуць, Бог гэта не абавязкова вось там праваслаўны, каталіцкі, будысцкі, ісламскі Бог, што Бог гэта нейкая вось такая, можа быць, проста сіла жыцця, гэта нейкая воля да таго, каб жыць, вось такая гэта вітальнасць свету і нешта такое яны там прыдумляюць. Але большасць гэтага не робяць, і большасць папросту зацягае людзей у рэлігію, людзей у слабым стане, людзей у паслухмяным, напэўна, бо гэтымі людзьмі ў такім стане лёгка маніпуляваць, асабліва калі ты спачатку ім уціраеш, што вы залежаны, нічога з гэтым зрабіць не можаце, толькі Божанька вам паможа. І я супраць, я ведаю, што даволі значная частка людзей пасля гэтага становяцца такімі рэлігійнымі фанамі, бо калі ім гэта дапамагае, і гэта, ў прынцыпе, зразумела, чаму дапамагае, бо чалавек як бы здымае з сябе адказнасць, яму становіцца лягчэй гэта рабіць, бо як бы гэта робіць не ён, а Бог, не ён вось такі слабы, а нешта вялікае над ім апекуецца, і таму яго можа быць нейкія дасягненні на гэтым шляху, але значная частка гэтых людзей пачынае не так жорстка фанацець па Богу. Шмат хто ідзе ў нейкія там манастыры, шмат хто трапляе ў секты, і я, канешне, думаю, што гэта вельмі такая хісткая апора для станаўлення асобы. Што калі нешта здарыцца, там будзе нейкі крызіс веры, чалавек можа, па-першае, вярнуцца ў дрэннае месца сваёй жыцці. Па-другое, я проста не люблю, калі людзей зацягваюць секты. Я лічу, што гэта вельмі такая просты шлях у секту, і мне гэта не падабаецца. Так Люба пахіснула яшчэ адно маё перакананне пра свет псіхаактыўных рэчываў. Шчыра, я была ўпэўнена, што 12 крокаў гэта вельмі файная, навукова абгрунтаваная схема лікавання, дзе ўсё даволі этычна і міла. Падаецца, што не для ўсіх. А яшчэ падчас нашай размовы з Любай я ўсвядоміла нешта такое відавочнае, але так моцна зацёртае антынаркатычнымі фільмамі з актавай залі маёй школы. Не ўсе людзі, якія спажываюць ці спажывалі псіхаактыўныя рэчывы, маюць ці мелі залежнасць. Урэшце ведаю я некаторую колькасць людзей, якія весела курылі тую ж марыхуану ў студэнцкія гады, а потым не курылі яе ніколі. То бок, я, канешне, са свечкай не стаяла і не сачыла за імі 24/7, можа, і курылі потым, але цалкам сябе вядуць сацыяльна прымальна, працуюць,
маюць сем'і. Карацей, яны не падобныя на рок-зорак у актыўным спажыванні, якія перажываюць некалькі клінічных смерцяў з-за перадазовак гераіну. І ўрэшце, не ўсе людзі, якія нават маюць залежнасць, пакутуюць ад яе. Як у маёй любімай казцы пра Пепі доўгую панчоху, якая заходзіць у касметычную краму, дзе на дзвяры вісіць шыльда: «Вы пакутуеце на канапушкі». А Пепі заходзіць у краму і абвяшчае, што не пакутуе. Канапушкі ёй, наадварот, вельмі падабаюцца. Пакуль чалавек не бачыць праблему ў сваім ладзе жыцця, якім ён не быў, пакуль ён не перашкаджае нікому, то ўрэшце, як пра яго ці яе можна сказаць, пакутуе на нешта. Мне, ў прынцыпе, не падабаецца, што вось ёсць паняцце наркотыкі, і мы вось туды кідаем проста ўсё, і мы гэта ўсё успрымаем аднолькава. І мне здаецца, што гэта вельмі шкодны стэрэатып. Няма нейкай даступнай інфармацыі. Па-першае, яе вельмі складана знайсці, асабліва калі ты не ведаеш там ангельскую мову, ты не ведаеш, на які рэсурс звярнуцца. Ты можаш трапіць сітуацыі, калі ты там нешта з нечым памяшаеш, ці прымеш няправільную дазіроўку, ці папросту прымеш які-небудзь умоўны спайс, які лепей не прымаць. Па-другое, там у вачах грамадскасці, у вачах медычнай сістэмы ты наркаманка, ты наркаман, няма адрознення, як бы. Наколькі гэта было эпізадычна, ці гэта было рэгулярна, што гэта было за рэчыва, з якімі мэтамі ты яго ўжывала. Заўсёды трэба казаць, што ў кожнага чалавека свая асабістая гісторыя, што калі мы разбіраем нейкі выпадак, там, траўмы, бэтрыпу, праблемаў ці, наадварот, нейкага задавальнення, то мы павінны казаць аб канкрэтным выпадку. Вось ёсць лозунг «Ні слова ад нас без нас», а тут атрымоўваецца, што цалая палітыка государства аб нас без нас. На гэтым можна было б і скончыць гэты выпуск, бо Люба агучыла акурат тое, што мы падзяляем як каштоўнасці, было б файна скончыць менавіта тут. Але я яшчэ не запыталася тое, што рэлевантна і важна для шмат якіх беларусаў і беларусак зараз. Як гэта быць асобай з досведам спажывання ў вымушанай эміграцыі? Большую частку гісторый, якія я чула, кажуць, што шанец даволі высокі, што чалавек, які прыехаў з Беларусі, гэта важна, што чалавек, які прыязджае кудысьці ў вымушанай эміграцыі, асабліва прыязджаючы з Беларусі, схільны атрымаць у падарунак да ўсіх іншых праблемаў яшчэ нейкія праблемы са спажываннем, таму што, па-першае, гэта стрэсовы перыяд, і, напэўна, гэта не лепшы перыяд, каб кідацца ў спажыванне. У прынцыпе, у нейкія такія не самыя бяспечныя штукі, не разабраўшыся. Па-другое, калі мы прыязджаем з краіны, дзе гэта ўсё забаронена, але прыязджаем з ведамі ўзроўня гэтай краіны, дзе ўсё забаронена, знаходзім сябе ў Еўропе, дзе гэта ўсё лёгка дастаць, проста на вуліцы можна купіць, дзе ўсе гэта робяць. Ёсць шанец проста пачаць рабіць гэта неасэнсавана і бескантрольна, і зразумела, што калі рабіць гэта неасэнсавана і бескантрольна, гэта можа нанесці шкоду. Я асабіста вось нават з нашых там мерапрыемстваў ведаю гісторыі жанчынаў, якія трапілі ў такую сітуацыю, што яны там, можа, спажывалі але прыехаўшы і аказаўшыся ў міграцыі, пачалі спажываць значна больш да той ступені, дзе ўжо адчулі нейкую гэтым для сябе праблему. Хтосьці з гэтым даў рады, хтосьці не даў. Так, ёсць такая рызыка, што вось як мы з тобой размаўлялі, ты пачнеш там занюхваць, закурваць свае складаныя пражыванні. А што датычыцца асабіста Любы? Што было б, каб яна, напрыклад, не мела досведу спажывання, як бы выглядала яе жыццё ў вымушанай эміграцыі ў такім выпадку? Магчыма, я б не была наркаактывісткай. Гэта значная частка майго жыцця ў эміграцыі, бо, власна, тут мы пачалі развіваць свой праект, там праводзіць сустрэчы, у прынцыпе, працаваць, і, напэўна, я б займалася чымсьці абсалютна іншым. Но мне так складана на гэта пытанне адказаць, бо я ўжо чалавек з досведам спажывання, я ўжо жанчына са спецыфічна жаночым досведам спажывання, і я, канешне ж, не ўяўляю сябе без гэтага досведу, гэта была б не я. Бо каб гэты чалавек існаваў, там апошніх 12 год майго жыцця павінна было б не быць. А напрыканцы я прашу Любы сказаць нешта на развітанне слухачкам і слухачам. Я хочу пажадаць вам і пазычыць вам клапаціцца аб сябе, што б гэта для вас не значыла. Не азіраючыся так уж моцна на нейкія рамкі грамадства, на ідэі аб тым, што такое клопат аб сябе ад іншых людзей. Проста клапаціцеся аб сябе, вы ў сябе адны. Хай вам шчасціць. Гэта была гісторыя Любы.
сузаснавальніцы наркафем ініцыятывы дарэчывы. Спасылку на інстаграме ініцыятывы вы можете знайсці ў апісанні. І гэта быў падкаст «Іншыя гісторыі». Каб і далей даведвацца цікавыя гісторыі жыцця іншых, падпісвайцеся на гэты падкаст і на інстаграм іншыя. Пачуемся.